Усяму панству прывітання. І гэта ў нас ужо 4-я серыя часу вандравання. В гэтай серыі мы пойдзем не ведаю куды. Магчыма, гэты вось мір, які будзе пабудаваны з ужо жоўтых блокаў. Магчыма, тут будзе неяк потым сіні партал. Але я не ведаю. Я ведаю, толькі ёсць фіялетавы партал. І да яго мы таксама дойдзем. Я тут трохі пабудаваў нам хатку. Дызайн у тым, што блокі з кожнага блока увайдуць у паверх дома, хаткі. Сама хатка невялікая. Тут нейкі... Трэба его неяк абысці і падпаліць партал. Окей, у гэтай серыі мы проста пойдзем у гэты мір. Чамусьці ён так дзіўна працуе, гэты партал. У меня ёсць пытанне, але іх, дарэчы, знайшоў каля майго дому нейкую нейкае пасяленне. Сапраўды неяк цікава. Гэта і так працуе. Цяпер у меня будзе неапознаны лятучы аб'ект, так званая НЛА. Я цінкі зніму, тому што яны... Тут тэкстуркі. 18 урона, дарэчы. Тэкстуркі, канешне, у гэтага мода я не ведаю, што з імі. Што нейкая мазня. Нават мае прывьюшкі ў пэйнце лепей выглядаюць. Калі што, я працую ў пэйнце для ўсіх прывьюшак, якіх насамрэч не так шмат. Так вось, што гэты мір мяне... Я пакуль не забыл, надо паставіць метку партала. Ну, або парталя. Так, на якую гэта кнопку? Партал. Не так. Окей. Няхай яна будзе заўсёды. Сырое мясо. Сырое мясо можліва прыгатаваць. Жаранае мясо. Так, окей. Канешне, выглядае гэты мод вельмі дзіўна. Як заўсёды маё ўзлюблёнае слова. Пасля слова цікава. Канешне. Нейкая паляна. Магчыма, нешта падае з гэтага блока. Верне, дзёрт. Ну, дарэчы, біом такой вось мае сваю эстэтыку. Нічога няма, акрамя травы, па-за якой нічога не бачна. Мне такі біом падабаюцца. Але цветовая палітра гэтага мода, канешне. Што гэта за гара? Гэта нейкая бета-мода. Да, вось гэты блок быццам ён нейкі высокатэкстурны, а ці не? Гэта літаральна нейкі баласт. Базальт з Майнкрафта на новага. Новай версіі Майнкрафта. Там чымсьці прыхожа. І мяне. Я капаю побольш. 32 хопіць. Асабліва ніякіх ворагаў няма. Нават не памятаю, ёсць ли тут... Ёсць тут данжы нейкі. Гэта так, як быццам гэта проста мір для таго, каб пагаварыць аб чымсьці. Але няма асаблівых тэмаў. Што мне недавно было. Быў стрым з гэтым Фрэнам. Не ведаю, якой яго. Олегам Фрэнам. Спадзяюся, што яго імя не Олег. Не ведаю, чаму мне падабаецца, што яго імя Олег, крацей проста з Фрэнам. Ну, сам канешне, легендарны. Нават не ведаю, што можна сказаць дрэннага пра Олега Фрэна. Толькі пра тое, што ён адпачываў за цярме беларускай. Это, канешне, не надае яму аўтарытэта, але все мы там акажемся. Ці там ён нейкі там тэрарыстычны арганізатор быў. Як я разумеў, там нейкая, дзе руководзіў кіраўніком якой была нейкая украінка. Як я разумеў. О, дарэчы, тут сіняе неба.
От небо тут сапраўды красівае чамусьці. А ось і тэкстуры. Ім ёсць пытанне. Дык вось цікава, канешне. Што ты за глупкі тут абодва былі? Такое мы не ухваляем. Такое толькі будзем ухваляць у новай Беларусі будучыні. Такой. Ну, карацей, невядома за што там. Хаця не, не, Олега Фрэна пасадзілі за яго на тыктокі, а не за тое, што там быў нейкі рыпоўца тэрарыстычны. Карацей, не ведаю пра Олега Фрэна. Давно я бачыў гэты стрым. Але больш мне цікава было то, што там у каментарах, ну, або там адзіны каментар, або некалькі, якія абражаюць Олега Фрэна, той, што ён нейкі блазан, там гавораць. Канешне, можна казаць у інтэрнэце, што заўгодна, але я б так не... Я пабаяўся казаць, што Олег Фрэн гэта блазан. Бо яшчэ некалькі рокаў, і Олег Фрэн будзе мясцовым Кадыровым. Бо клан Олега Фрэна толькі пашыраецца. Яны знайдуць кожнага. Гэта нічымсьці не нагадвае гэта як... Карацей, ёсць YouTube-канал, не памятаю, як он называецца, і там выкладзены старыя трэкі Макса Коржа. Там нават альбом. Сама група называецца Лунклан. І калі проста забіць Лунклан, то, спадзяюся, вы знойдзеце гэтыя трэкі. Нічога сабе тут нейкая лавовая даліна. Так вось. Ну, трэкі, канешне, яны, как бы, раскрываюць Макса Коржа з другой сторонкі, з более такой нацыянальнай. Ну, нават у добрым сэнсе. У свядомым сэнсе, так скажем. Але што цікава, што там на палове гэтых відосаў у каментарах было літаральна палова каментароў, што скаціўся раней і казаў праўду, а цяпер нейкую хрэнь записывае. Раней было лепей. Вось когда там Макс Корж гаварыў, што трэба устраивать ну і што калі што трэкі запісаны альбо 15 год таму, альбо 10 год таму, неяк так. Карацей, выкладзены яны хутчэй усяго яшчэ раней. Дык вось, што на палове гэтых відосаў, трэкаў, напісана, што Макс Корж скаціўся, раней гаварыў праўду, усё цяпер робіць ради денег. Але, ну, гэта цікава. Але, ну, як быццам Макс Корж проста вырас. І цяпер разумеюць, што во-першых, гэта трэкі ўсё роўна асабліва ніхто не пабачыў, таму у якасці асветнай дзейнасці яны. А потому што гэта не вельмі не вельмі небяспечна рабіць тое, што яны там гавораць. Ну, там, конечно, асабліва нет ніякіх прызываў. Там, не знаю, што-небудзь рабіць, але там такі вось свядомы змест. Это там трек БРСМ мой найузлюблёны, сапраўды. Я, конечно, люблю толькі першую частку, там, дзе дроп на 45-й секунде, як я памятаю. Але трек сапраўды проста. Маё пачценне. Там усе трекі добрыя. Карацей, паслухайце трекі Макса Коржа. Старыя. Хоць разок. Там нават альбом опять зноў жа. Да, карацей, аб чым тэя? А то, што цяпер Макс Корж проста разумеюць, што галоўнае гэта жыццё беларуса. І не патрэбна рызыкаваць ім бессэнсоўнымі падзеямі. Поэтому он робіць сваю суполку пад назвай «Двіж».
яка вже існує у кожному горадзе Європи, нават, напевно, що тут мне хвалюе, што адбываецца тут. Так вось, лепей, карацей, быць як Макс Корж, будаваць свае суполкі па ўсяму свету, быць багатым, і потым ужо, калі настане час перамен, час змен, ужо прыйсці на белым абрамсе ў Беларусі, стаць новым прэзідэнтам у Нукосе. Беларусі будучыні. То вы нават не ведаеце, наколькі зараз моцны Макс Корж, ягоная суполка. Олегу Фрэну яшчэ расці, але Олег Фрэн хаця б пытаецца падайсці на адну ступеньку з Максом Коржом. А гэтыя людзі ў каментарах толькі і могуць што пісаць, што патрэбна нейкія перамены, патрэбна неяк выходзіць на вуліцы. Не. Трэбна з'язджаць з Беларусі, становіцца мільярдэрамі, як Макс Корж. Хаця Макс Корж, конечно, стаў мільярдным і ў Беларусі. Але як быццам ўжо все біомы пасматрэў, паглядзеў. І ніякіх данжаў не знайшоў. Я карту, мабыць, не вельмі сачу за ёй. Ёю. Олег Фрэн. Наш хлопчык. Ну, а Лиза Прокопчик это просто кринж, я не ведаю. Ну, по типу, ну, не ведаю. Нет, ну там не прям, что был кринж нейкі. Але чамусь, ну, тупо скучная нейкая Лиза Прокопчик. Тупо душная. Душная такая же, як я. По типу, ідея ёсць, але, ну, слухаць не цікава. Будем честными. Так, окей. Я тут гуляю, не зусім бессэнсоўна, лепей бы я пайшоў у Міржукоў, і там бы быў бы 300-м спартанцам. Окей. О, новый биом. Может, там есть некий босс? Окей. Так, окей. Идем вниз. Окей. Хотя мне потребны некие ресы все ж таки здобыть. Хотя не, я не буду драться за этим оружием этого мода, потому что оно такое непригожее. Яго возьмешь в руку и сразу выкинешь в лаву. Так, ці можна ли гэтых блоков нешта зрабіць? І гэта просто пясочак, які можна здабыць руками. Так, і што яшчэ я хацеў успомніць цікавае. Нагадываю, что канал адукацыйна-забаўляльны. Кажется, забавляльных фактов не было. Слишком мало жартаў. Але даваць жарты без нейкай вэбкі. Реально, сапраўды нейкі босс. Ой. Окей. Тут ёсць боссы в этом мире. Это не можно не радовать. Так, окей. Чау. Что ты тут робишь? Нет, он сломает мне броник. Так. Он не сломал мне броник. Я не могу до его дойти.
Что это за хрень? Сдохни. Не то. Не то. У меня уже 8 аметистов. Аметистов я могу скрафтить. Что мне крафтить-то? Чест, плейт. Правда, можно скрафтить честплейт. Окей, гэта ідзе ў сметніцу. Так, у меня не шмат воды засталося. Але не ведаеце, ёсць у меня фильтры. Трэба... А нет, мне ёсць... патрэбна неяк набраць ежы таксама. Так я же могу пешцу закинуть. Так, окей. Я, короче, не памятаю, адкуль я гэта ўзяў. Але неяк дзесьці пабачыў. Мне гэта вельмі, так скажем, привяло ў злобу. Это не памятаю насамрэч, дзе я это успомніў. Потому что это даклада не ў інтэрв'ю Дудзя з Вайтрексом. Але Вайтрекс сказаў, што патрэбна захаваць з школы. Ну, я имею на увазе государственные краіны. Уладныя. Мяне гэта здзівіла. Але гэта здзіўленне зараз падкрапляецца тым, што Вайтрекс-то не вельмі узмоцнены ў нейкай такой вось сапраўды правай. Хотя я неяк неправильно выразился. Вайтрекс, конечно, короче, казаць, што Вайтрекс не правы, гэта будзе цікавым доводам, цікавым, не ведаю, сцвярджэннем. Але, ну, тое, што ён казаў таму Дудзя, это неяк так, ну, па тыпу ягоныя дзеяння, ну, яны просто, як бы тоже есть пытанне к ягоным дзеянням. Это усялякая кола футбольшчына. Але больш мне ўсяго... Я просто не памятаю, дзе я это успомніў, адкуль дзе ён гэта казаў. Потому что, мабыць, ён гэта казаў на адным з інтэрв'ю з маргіналам, што патрэбна захаваць школы дзяржаўныя. Калі спытаць мяне, чаму не патрэбна захаваць дзяржаўныя школы, па-першае, школа руйнуе адносіны паміж сям'ёй, паміж дзіцяцем і ягонай сям'ёй. Бо школа, па-першае, нават не навучае, як зарабляць грошы. Школа не дае ніякіх ведаў, якія не могуць даць якія не могуць даць родители, родичи за, не ведаю, год, мабыць, максимум 4 года. Я про школьную программу, что з 7-летним, ну ладно, не 7-летним ребенком, не ведаю, колькі-летним ребенком. Ну, короче, з 7-летним ребенком можно освоить всю школьную программу за 4 года. Прям всю, с 11 по... с 1 по 11 класс. Ну, это и так відавочны факт. Так вось, як мы разумелі, школа вельмі дрэнна справляецца з тым, што як каб абучаць дзяцей. Так вось, для чаго гэта тады зроблена школа?
Як першае тое, што я ўжо адказаў, гэта каб руйнаваць сем'і. Бо ты аддаеш дзіця ў школу, і больш тебе не патрэбна займацца воспитанием ребёнка. Не патрэбна яму чытаць Біблію, не патрэбна яму вучыць яго садаводству, не патрэбна яго вучыць насамрэч нічому. Конечно, пра Біблію, як і вядома, хрысціянства на Русі не прапаведавалася, але ўсё роўна чаму б не. Па тыпу усяляка чытаць ребёнку Біблію. Ну, асабліва Ветхі Завет, канешне. Я не пра Новы Завет, а пра Ветхі Завет. Запавет. Будзе усяляка добра, чым не ведаю, там рускаму языку яму вывучыць. Дарэчы, пра рускі язык. Некая нават гэта будзе пра это універсітэцкае абразаванне. Я не памятаю, якой клясе. В якой клясе для мяне важна, таму што гэта будзе азначаць, у якой школе. Таму што я не памятаю, якой школе. І там не памятаю, якой клясе. Але быў нейкі урок. І, ну, я, конечно, не помню, што было ў гэтым клясе, але я памятаю, што было на тым уроке. І там уроке было нейкае цікавае заданне з падручніка па тыпу выбраць і правільнае ли апределенне. Ну, я не ведаю, як будзе апределенне на беларускай мове. Значэнне? Не значэнне. Нешта не тое. Дык вось. Само задание цікавае, канешне, што як можа быць апределенне правільным ці няправільным. Але такое вось было заданне, як я памятаю. Дык вось аб чым я. Там адным з словам было па тыпу это індукцыя. Там, типа, індукцыя гэта спосаб даказвання ад частнага к общаму. Агульнаму. Ну и, конечно, учитель не согласилась с тым, што індукцыя гэта ад частнага к агульнаму. Што, конечно, поўны крынж. І, як па мне, вучитель павінен ведаць хоць на такім вось маленькім узроўні пра тое, што існуюць там індукцыя, дэдукцыя, логіка. Бо які ты учитель языка, калі ты нават не ведаеш такі вось язык, як логіка. Прычым такія вось простыя нават усім вядомыя рэчы. Ладно, я просто нейк быць гэта звучыць неяк не ў пафасе, або наадварот у велізарным пафасе. Але ну просто хаця ну нават і апределенне можна скласці больш падробным, больш может больш узмоцненым, і няправільным, тому што зноў жа апределенне не можа быць правільным ці няправільным, яно заўсёды правільна, тому што гэта апределенне. Определение это не важно, что такое определение. У нас пакуль не лекцыя па арыстотэльскай логіцы. Але я абавязкуюсь зрабіць стрым па Арганону Арыстотеля. Дык вось. Ну, скончваючы гэты бессэнсоўны разговор аб тым, што такое індукцыя, і што школьны навучыцель нават не ведае, што такое індукцыя, і з поўным
поўнай верай у цябе упэўнены, што індукцыя гэта не ад частнага к большаму. Маё апределенне індукцыі, што індукцыя гэта спосаб даказвання, пры якім ісціннасць прадпасылак, каких предпосылок не азначае ісціннасць вываду. Вось такі вось, як я больш дакладнае апределенне. Я больш прадпачытаю такое вось апределенне. Але ад частнага к большаму таксама і мае свой сэнс. Окей, зварочваюся да таго, што такое школа. Школа патрэбна, каб заставіць цябе паважаць государства. Бо 11 год, па-першае, нагадваю, што вучыцель гэта дзяржаўны чыноўнік. Па-першае, таму што атрымлівае заўплату, заработную плату ад государства. А па-другое, таму што літаральна працуе як чыноўнік, а не як учыцель. Бо все гэтыя бумажкі бессэнсоўныя, якія збіраюць нейкую інфармацыю, невядома навошта яны. Гэта інфармацыя, гэтыя бессэнсоўныя там пение гімна у панядзелак у 8 раніцы. Не ведаю, што яшчэ. Гэта пение гімна 8 раніцы, гэта не пра вучыцеля, пра вучыцеля. Па-першае, вучыцель нават не дае такі вось разуменне таго, што патрэбна задаваць пытанні. Бо я неадразова слышаў ад настаўнікаў пра тое, што, напрыклад, то, што я неяк не так разважаю. Прычым у кантэксце максімальна цікавым. Кантэксце максімальна для мяне незразумелым, што як быццам калі я думаю неяк не ў парадыгме не буду пра лічнае. Просто калі ты будзеш неяк выдзяляцца, то скорее всего настаўнікі будуць казаць, што ты нейкі не такі, дупаю трогаеш рукой. Самае галоўнае, самае вядомае для ўсіх это тое, што у школе, калі ты будзеш моцна шаптацца на ўрокі з, як казаць, сябром, з тым, хто цябе прымусілі сядзець з ім, альбо абіраць парту. Ладно, не важно. Карацей, пра тое, што калі ты моцна будзеш шаптацца з аднакласнікам, то цябе проста перасодзяць, каб ты не шаптаўся з ім. Каб ты нават не мог узмацніць сувязь нейкую. Канешне, якая гэта сувязь, ёсць пытанне, але ўсё роўна гэта сувязь. І цяпер тебе патрэбна чакаць, не ведаю чаго, чакаць перапынку, каб на наступным уроке зараз з'есць, што я нават гавару, сесть зноў з ім і нават і не ведаю, працягнуць бяседу. Я просто відавочна па мне, што ні з кім я не сяджу. Ой, не патрэбна гаварыць лічна. Але гэта і так зразумела, тым, як я высказваюся. Што гэта за хрень? Так, і второе, разумела, што вучыцель гэта
А трэб'яго общества, трэб'я супольнасці. А трэцяе гэта школа як інстытут разумення свайго месца, але калі быць дакладным, не разумення свайго месца, бо школа прымушае цябе паважаць государства, як быццам гэта нейкі іўдайскі бог, якого нельга называць па імю. Все такое. Так, окей. Эта платформа, конечно, есть пытанне к ёй. Дык вось, не ведаю, што казаць. Просто школа гэта найхудшая рэч у сучасным міры. Бо ну, во-першых, нават існуе такое раздзяленне на гэтых дзяцей і взрослых, што пасля школы ты становішся чамусьці взрослым, а да гэтага ты нейкі гэты чарапок, не ведаю, чыліпок. Ну, як вы разумееце, мне просто ў галаве ўключаны рэжым зялёнага пазняка, і я не магу выкарыстоўваць маты. Таму ось так вот. Словы падбіраюцца не вельмі хутка. І не вельмі, мабыць, падходзячы. Окей. В общем, на угол. Не ведаю, што казаць. Патрэбна заставацца з добрым, у добрым стане.